Припинок. Брест-Абл-Автотранс. Наступний припинок. Прамтехніка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Прамтехніка. Припинок. Прамтехніка. Наступний припинок. Ремонтно-будівничий трест. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ремонтно-будівничий трест. Автобус рухається по маршруту номер 49. Припинок. Ремонтно-будівничий трест. Наступний припинок. Інтертранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Інтертранс. Поважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Інтертранс. Наступны прыпынак. Вуліца Працоўная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вуліца Працоўная. Припинок. Вуліца Працоўная. Наступний припинок. Слаўнафта. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Слаўнафта. Припинок. Слаўнафта. Наступний припинок. Лейтенанта Рабцева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Лейтенанта Рабцева. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас контролю продаж не проводится. Прыпынак. Лейтенанта Рабцева. Наступны прыпынак. Центр бяспекі МНС. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Центр бяспекі МНС. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак. Центр бяспекі МНС. Наступный прыпынак. Транспартная. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Транспортная. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Транспортная. Наступный прыпынак. Белорусская. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Белорусская. Автобус рухается по маршруту номер 49. Прыпынак. Белорусская. Наступный прыпынак. Лысая гора. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Лысая гора. Прыпынак. Лысая гора. Наступный прыпынак. Сярэдняя школа нумар 33. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Сярэдняя школа нумар 33. Поважаныя пассажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні.
Припинок Сярэдняя школа нумар 33. Наступны припинок вуліца Юбілейная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Вуліца Юбілейная. припинок Вуліца Юбілейная. наступны припинок Белавежская. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Белавежская. Припинок Белавежская. Наступны припинок Аэродромная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Аэродромная. припинок Аэродромная. наступны припинок брэсцкіх дывізій. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок брэсцкіх дывізій. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок брэсцкіх дывізій. Наступны припинок маставая. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок маставая. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок маставая. Наступны припинок Міцкевіча. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Міцкевіча. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок Міцкевіча. Наступны припинок Савецкая. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Савецкая. Припинок Савецкая. Наступны припинок завод газаапарат. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок завод газаапарат. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок завод газаапарат. Канцавы припинок.